Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Пахвалёны Езус Хрыстус, вітаем вас, нашы радыёслухачы і ютуб-гледачы. Сёння, як заўсёды, апошні чацвер месяца традыцыйна вандруем по садах, такіх прыгожых садах манаскага жыцця, асабліва разглядаем і прыглядаемся да ўсіх кветачак, якія прараслі на нашай беларускай зямлі. І вось сёння ў нас неверагодная сустрэча з, увага, чытаю, з кангрэгацыяй сясцёр святой Ядвігі ад безаганнай дзевы і Багародзіцы Марыі. У народзе ядвіжанкі, а непасрэдна у нас у гасцях сястра Яна Алексеева, якая дапаможа нам пазнаць, больш глыбока зразумець менавіта гэту духоўнасць і чым яна багата. Хвала Хрысту. Хвала навекі. Сестра, давайте з самага пачатку распачнём. Адкуль вы прыехалі да нас? Я прыехала са Слуцка, там нашы сёстры паслухаюць. Гэта было нечакана, ведаеце, учора патэлефанавала сестра, кажа, ну калі там можна было прыехаць? Кажу, заўтра. Яна кажа, добра, будзем заўтра. Вось, першая рысы сясцёр ядвіжанак вельмі такія аператыўныя. Як трэба, то будзем. Сестра, заўсёды так звяртаемся да пачатку кангрэгацыі, бо заўсёды дзесьці ў асновах ёсць чалавек, якому была даручана місія заснавання. І вось, напэўна, традыцыйнае і фундаментальнае пытанне, хто, калі і пры якіх абставінах заснаваў гэту кангрэгацыю, чаму яна павінна была з'явіцца? Наша кангрэгацыю заснаваў ксёндз Роберт Спіска. Гэта святар, які жыў у 19 стагоддзі ў Вроцлаве, у цяперашняй Польшы. І ў 19 стагоддзі ў тым часе в Еўропе панавала глыбокі быў крызіс духоўны і матэрыяльны. І ксёндз Роберт Спіска, бачачы тое, што адбывалася ў свеце, тое, што адбывалася тады ў Вроцлаве, на вуліцах Вроцлава, бачачы вельмі шмат бедных дзяцей, беднай занядбанай моладзі, ён не мог прайсці міма гэтай моладзі, не мог прайсці міма жабракоў, бедных людзей, і хацеў нейкім чынам дапамагчы не толькі словам, казаннямі, душпастарскай дзейнасцю, але перадусім чынам. І з'явілася яго вялікае прагненне, каб сабраць гэтых бедных дзяцей, моладзь і дапамагчы ім знайсці правільны шлях у жыцці. Заўважыў ксёндз Роберт Спіска таксама, што шмат моладзі згубіла каштоўнасці, асабліва хрысціянскія каштоўнасці. Многія маладыя людзі пачалі займацца крадзежам, ужывалі неаднойчы алкаголь, наркотыкі, бо згубілі сапраўдны сэнс жыцця. І ксёндз Роберт Спіска, звяртаючы на іх увагу, збіраў да сябе, так становячыся для іх такім духоўным айцом, і навучаў іх, як жыць, як будаваць сваё жыццё згодна з хрысціянскім вучэннем, згодна з вучэннем касцёла. І намагаўся такім чынам дапамагчы ім знайсці жыццёвы шлях. І так, паступова збіраючы дзяцей, моладзь, якія часта проста знаходзіліся на вуліцы па прычыне нястачы ў дома, па прычыне беднасці ў сем'ях і таго, што многія з іх не маглі знайсці працу. Збіраючы іх такім, ён хацеў ахвяраваць ім свой час і таксама знайсці свой шлях у жыцці. Ксёндзу Роберту Спіску пачалі дапамагаць валанцёры, жанчыны, а таксама ўдовы, маладыя жанчыны, і арганізавалі дамы для такіх занядбалых дзяцей і моладзі. І так паступова стварылася таварыства сясцёр святой Ядвігі у сярэдзіне 19 стагоддзя, якое ператварылася ў кангрэгацыю сясцёр святой Ядвігі. І ксёндз Роберт Спіска, наш заснавальнік, ён выбраў менавіта постаць святой Ядвігі, якая была поўнай міласэрнасці. Святая Ядвіга, апякунка менавіта таго рэгіёну Польшы, Сілезіі, тагачасная Вроцлаў, і жыла ў 12 стагоддзі. 12 пачатак 13 стагоддзя. Яна была сапраўды маці не толькі для сваіх дзяцей, але маці для свайго народа, будучай княгіняй, багатай асобай. Яна ўсё сваё багацце ахвяравала бедным, патрабуючым, дапамагала усім, каму было патрэбна. Будавала таксама касцёлы і адзначалася духам любові і міласэрнасці. Імкнучыся перадаць гэты дух любові і міласэрнасці да сваіх падапечных, якіх прыгарнуў отец Роберт Спіска, ён прагнуў такім чынам, каб па прыкладу святой Ядвігі несці міласэрнасць у грамадства, якое на той час было
хворая на недахоп любові ў грамадстве, недахоп маральных каштоўнасцяў. І неаднойчы отец Роберт казаў, што недахоп любові — гэта прычына ўсіх праблем у грамадстве. Таму, калі будзем любіць, калі будзем мець гэтую любоў у сябе, то любоў пераменіць нашае жыццё, але не толькі наше, але і жыццё нашага асяроддзя. То бок атрымліваецца так, што ўсё ж такі дзесьці маеце такую мужчынскую руку заснавальніка, так, і ўсё ж і ў той сам час такой менавіта жаночы, вось вельмі жаночую такую апекунку. Якія рысы унаследавала кангрэгацыя менавіта ад святой Ядвігі? Святая Ядвіга — гэта святая, якая для нас з'яўляецца прыкладам наследавання жыцця, а асабліва ў учынках міласэрнасці. Ксёндз Роберт Спіска, ён сам у сваім жыцці таксама імкнуўся жыць духам Евангелія, такім самым духам, як жыла і наша святая апекунка Ядвіга. А гэта менавіта заўважаць тых, хто ў патрэбе, і служыць ім так, як святая Ядвіга служыла, бачачы ў кожным чалавеку Хрыста. І можна сказаць, што ўцелавіла ў сваім харызмаце, ў сваім жыцці словы Езуса: «Тое, што зрабілі аднаму з меншых маіх, тое зрабілі мне». І гэтыя словы неаднойчы, канешне, гучалі і ў вушах святой Ядвігі, бо яна заўсёды была адкрыта на дапамогу бліжнім, асабліва патрабуючым, не толькі дзецям, моладзі, але таксама ўсім бедным, вязням, адведвала хворых, і нікому ніколі не адмовіла ў дапамозе. І таксама отец Роберт Спіска. Ён ніколі не адмаўляючы нікому дапамогі, заўсёды імкнуўся сведчыць аб Езусе учынкамі, не толькі словам, але перадусім заклікаў і сясцёр наследаваць святую Ядвігу апекунку, але таксама ў сваёй дзейнасці ён не толькі казаў, але праз свае ўчынкі паказваў дзейсную міласэрную ахвярную любоў. Ну, а калі вось мы вернемся так з 19 стагоддзя, з тых часоў, мне здаецца, што вось тая сітуацыя, у якой адбылася заснаванне кангрэгацыі, насамрэч вельмі актуальна сёння, так? Вось менавіта гэта моладзь, гэтыя складаныя моманты, з якімі сустракаемся. Як сёння вось у сучасным свеце рэалізуецца гэта духоўнасць, якім чынам? Так, духоўнасць, ну, менавіта таксама духоўнасць і заданне, бо гэта хрысціянскае выхаванне дзяцей і моладзі згодна з навучаннем касцёла, таксама вучыць дзяцей хрысціянскім каштоўнасцям, каб умелі будаваць сваё жыццё згодна з Евангелем, у духу Евангеля. Канешне, гэта актуальна у кожныя часы, у нашы часы таксама, бо і сёння мы бачым вялікі матэрыяльны і духоўны крызіс, перадусім духоўны крызіс ва ўсім свеце, не толькі ў Еўропе, але ва ўсім свеце. І вельмі патрэбна выхаванне. І нягледзячы на тое, што на працягу гісторыі вядома, што закрываліся школы, якімі кіравалі сёстры, якія адкрывалі сёстры, закрывалася ўсякая дзейнасць на хрысціянскае выхаванне. Неаднойчы было забаронена выхоўваць дзяцей, маладое пакаленне згодна з хрысціянскімі традыцыямі. Але гэта вельмі важна, і гэта разумеў наш заснавальнік, і сёння таксама гэта вельмі важна і актуальна. Я думаю, што будзе вельмі актуальна ва ўсе часы. Сястра, ну вось маем складаную моладзь, так? Вось Слуцка, напрыклад. Як да іх сёння прамаўляюць? Вось што можна ім сказаць? Сястра, якая займаецца менавіта гэтым харызматам, якім чынам можна да іх падысці, і што вось як можна ім расказаць пра каштоўнасці, якія сапраўды вартыя? Я думаю, што перадусім гэта наша сведчанне, бо кожны з нас ведае, што словы навучаюць, але прыклад прыцягвае. Таму і па прыкладу, калі моладзь і дзеці будуць бачыць менавіта прыклад, наш прыклад сваіх бацькоў, якія таксама жывуць згодна з хрысціянскімі каштоўнасцямі, то гэта будзе прыцягваць. Гэта будзе сіла і моц не ад нас, але ад Бога. І гэта першае заданне нас, як сясцёр ядвіжанак, гэта перадусім сведчыць прыкладам свайго жыцця, прыцягваць тым, кім я ёсць, кім я з'яўляюся. А тады моладзь будзе сама пытацца: а як, а чаму? Калі сапраўды кожная з нас будзе мець такі агонь Божай любові, дух любові і міласэрнасці ў сабе, то будзем запальваць іншых.
І гэта такое, можна сказаць, першае заданне і першае наше такое выхаванне дзяцей і моладзі гэта сваім прыкладам. Так як рабіў наш заснавальнік, так як рабіла святая Ядвіга. Другое гэта, конечно, слова, бо слова таксама можна і навучыць, і пакіраваць, бо не можам маўчаць, калі штосьці дрэннае робіць хтосьці, правда, трэба сказаць. Слова, але слова сказанае з любоўю, зноў жа, у духу любові. І таму сёстры сёння прыкладам, словам, катэхізацыяй стараюцца наблізіць дзяцей і моладзь да Езуса Хрыста, выхоўваць такім чынам іх у хрысціянскім духу. А калі трошкі вернуся до 19 стагоддзя, да нашага заснавальніка, калі наш заснавальнік, отец Роберт Спіска, адкрываў дамы для дзяцей, для моладзі, то гэтыя дамы былі пабудаваны па прыкладу домаў апекі для дзяцей сірот, так як мы сёння маем, прытулкі. Гэта значыць, дзеці і моладзь, яны там жылі ўвесь час. І мелі магчымасць быць сёстрамі. Спачатку гэта былі валанцёры толькі, якія прыходзілі, адыходзілі, пасля сёстры, якія там жылі і працавалі. Яны ўвесь час назіралі за сёстрамі. Гэта не было толькі так, што прыйшоў, дапамог, пайшоў, сказаў і пайшоў, але гэта жыццё, так як у сям'і, так як у прытулках. Гэта былі дзеці, пакінутыя сваімі бацькамі. Сёння па магчымасці сёстры працягваюць гэту дзейнасць, працягваюць у Польшы, у Германію, у Чэхіі, апекуюцца такімі дзецьмі, можна сказаць, нон-стоп, 24 гадзіны в суткі. Нагадаю, наш шановны радыёслухачы, ютуб-гледачы, што мы ў прамым эфіры і можна, канешне, задаць цікавыя пытанні, таму што у нас тут спецыяліст ад моладзі, ад тых, якім чынам можна навучыць і як каштоўнасці, якія ім даць, так можна задаваць усе пытанні, калі ласка, не забывайцеся, не стесняйцеся, тэлефануйце. Сястра, а вось, можа, ёсць які-небудзь вось тут прыклад з беларускай зямлі, калі вось дакранулася моладзь, хто-небудзь з моладзі вось такім вобразе сястры, як бы сустрэўся вось з Божай міласэрнасці, дзякуючы сястры? Мне альбо іншы, можа, так, я думаю, што, напэўна, ёсць, бо, можа, мы не всё ведаем, правда? Але думаю, што такім прыгожым сведчаннем з'яўляецца то, што на працягу 28 гадоў служэння сясцёр на Беларусі маем 11 пакліканняў. І гэта, я думаю, што гэта само за сабе кажа, правда, што ёсць плён, дзякуючы сёстрам, якія прыехалі да нас з Польшы і пасеялі гэта зерне любові, яно ўзрасло да такога пакуль што невялічкага дрэва, але ўсё ж такі маем пакліканне. Я думаю, што гэта таксама Божая ласка, але і сведчанне сясцёр, то, што сёстры выхоўваюць. І, конечно, думаю, што калі б так запытацца, можа, і ў нашых парафіян, і ў парафіі, дзе мы працуем, і тую моладзь, якая сёння ўжо стварыла свае сем'і, ці сёстры ўнеслі такі, правда, свой такі плён, сваё зерне ў іх жыццё. Я думаю, што сапраўды гэта так. І я таксама паходжу з парафіі, дзе працуюць нашы сёстры ў Асіповічах. З моладзевага веку, свайго маладога веку заўсёды была блізка з сёстрамі. Там, правда, арганізоўвалі штосьці разам, альбо канікулы з Богам, альбо выезды. І ўсё ж такі сведчанне сясцёр, прыклад іх малітвы, ну, в пэўным сэнсе таксама прыцягвала. Было цікава, што як, а чаму яны так жывуць. Ну, і мімаволі, думаю, што кожны, хто сустракае сястру, можа, так спадзяюся, прынамсі задумваецца, а што, чаму, а калі яна выбрала менавіта такі шлях, значыць, штосьці ёсць гэтым каштоўнага, і ўжо задумваюцца. Калі задумваюцца, то, значыць, пойдуць далей. У вас есть магчымасць напісаць нам альбо пазваніць і расказаць, як у вашым жыцці вы сёстры ядвіжанкі адклалі свой адпечатак, сваю такую у вашай гісторыі, як адбілася іх прысутнасць у Беларусі. Сястра, давайте вяртацца. Ужо некалькі такіх думак у нас было пра тое, што карані маеце польскі, правда, у Польшы былі заснаваныя, але Бог так даў такую ласку, што разрасліся. Давайте яшчэ раз, па якіх гарадах
па якіх мясцінах, ну ў сэнсе агульна па якіх У краінах, краінах, так, так, больш канкрэтна. дзе сёстры. Ну, то, што згадала, гэта Польша, Германія, Чэхія, Данія, ну і Беларусь. Так, 5 краін, так? Так. Ці ўсюды такая больш-менш аднолькавая колькасць, ці ёсць такі больш маленькія такія краіны, якіх працуюць? Ну, найменш 6 у Даніі, бо там ужо такая дунская правінцыя, ну, на жаль, апошнія гады няма пакліканняў. Далей, так, калі ісці па чарзе, то гэта Чэхія, там таксама не шмат сестёр, але калісьці гэта была адна з самых найбуйнейшых правінцый, бо сёстры вымушаны былі пакінуць Польшу, пераехаць у Чэхію. Гэта было звязана з пераследам тады манаскіх ардэнаў. І далей сёстры ў Германіі, там, дзе у нас знаходзіцца генеральны дом в Берліне. У Германіі, так? Так, Усё ж такі так. вось, І не ў Польшы, а ў Германіі. Цікава. больш за ўсё сестёр гэта ў Польшы. Вось, маем 2 правінцыі, Катавіцкую і Врацлаўскую, і мы Беларусь. Сестра, колькі ўсяго сясцёр у кангрэгацыі? Больш-менш, так? Каля 200 асобаў, так, 200 сестёр. і 4 правінцыі, так? І 4 правінцыі, Ого. так. Бо беларуская правінцыя выходзіць у склад польскай правінцыі. Так. Давайте вытлумачым тым, хто яшчэ не ведае, што такое правінцыя, бо, можа, хтосьці не ведае. Правінцыя гэта, значыць, асобнае падраздзяленне такіх сестёр манаскай супольнасці, там, дзе ёсць таксама свая структура, адказныя настаяцелі, маці-настаяцельніцы, якія адказныя за канкрэтных сестёр і маюць свае місіі, так, свае асобныя дамы ў гэтых правінцыях. Трошкі, можа быць, адрозніваецца так больш фармальна, гэта уладай, так, што ёсць улада, 2 настаяцельніцы галоўныя, гэта правінцыя Катавіцкая і правінцыя Врацлаўская, але ёсць таксама маці галоўная над усімі правінцыямі, гэта маці генеральная, гэта дом у Берліне, у Германіі. І там маці генеральная, яна ўжо кіруе як бы ўсёй кангрэгацыяй, так, усімі супольнасцямі. Бачыце, у нас таксама ёсць свае структуры, не ўсё так проста. Сестра, а ці ў Германіі, Чэхіі, так, і Даніі, ці ёсць сёстры месныя, вось менавіта, якія адтуль паходзяць? Так, так, там ёсць таксама, так. Больш польскіх сестёр, ці ўсё ж такі больш менш ёсць, месных? значыць, у Чэхіі там амаль што ўсе чэшскія сёстры, там засталіся, так, сёстры менавіта з тых мясцовасцях. А у Германіі таксама, ну і дунская, дакладна не памятаю, хіба з Польшы прыехалі, але былі паклікані, так, былі. І у нас беларускія паклікані таксама ёсць. Ну вось, у нас ёсць 11 беларускіх, у нас, у сясцёр лесбіжанак, ёсць 11 пакліканяў з Беларусі, але ж, напэўна, ёсць сёстры, якія прыехалі вось з самых пачаткаў, так? Колькі ўсяго сясцёр, якія сёння працуюць у Беларусі? 8. На сённяшні дзень 8 сясцёр у Беларусі працуе, а з самага пачатку, гэта ў 1993 годзе прыехалі 3 сёстры з Польшы. Это сестра Дам'яна, сестра Назарія, сестра Самуэла. І менавіта яны распачалі тут такую дзейнасць душпастырскую, прыехалі па запрашэнню айцоў францішканаў, айца Алексія, які сёння таксама далей служыць у Слуцку парафіі святога Антонія. І там распачалося будаўніцтва касцёла, разам з будаўніцтвам касцёла будаўніцтва супольнасці парафіяльнай. Ну і дзякуючы Божаму провіду таксама сёстры прыехалі, і дзякуючы запрашэнню айцу. І распачалі тут разам будаваць парафіяльную супольнасць разам з будаўніцтвам касцёла. І паступова сёстры ўжо працягвалі сваю дзейнасць, і ўжо з 2000 года пачалі працаваць і паслуговаць в Асіповічах парафіі Божай міласэрнасці, пасля ў Крупках, так, да 2014 года. І з 2017 года сёстры распачалі сваю дзейнасць у Гродна. Там таксама нашы сёстры паслугуюць, дапамагаем душпастырскай дзейнасці і працу ў парафіі. Мне тут штосьці з матэматыкай не атрымліваецца. Ёсць 11 сясцёр з Беларусі, так, але на сённяшні момант працуе такі 8. Дзе дзелі сясцёр нашых? Ёсць сёстры таксама, якія ў Польшы праходзяць фармацыю. Вось, гэта для нас вельмі вялікая радасць, таму што маем пакліканне. Гэтыя сёстры ўжо склалі першыя свае шлюбы, але надалей маюць пакуль што працягваць фармацыю ў Польшы ў галоўным доме правінцыяльным у Катавіцах.
І ёсць тыя, якія працуюць па-за межамі краіны ці ну вось не лічачы фармацыю, ці ўсе тут астатнія. Так, здараецца, ёсць і бывае так, што мы можам працаваць так і ў іншых краінах, але ўсё ж такі стараемся, каб быць у Беларусі. Калі неабходнасць ёсць такая і патрэба для кангрэгацыі, то маці-настаяцельніца можа нас скіраваць у іншую краіну. А калі вось мы кажам пра працу тут, на нашай зямлі, у Беларусі, ці ёсць якіяся адметныя рысы, якія робяць толькі сёстры-ядвіжанкі, вось якаясьці праца, якая вось выконваецца менавіта тое, чаго не робяць іншыя. Іншыя сёстры, іншыя кангрэгацыі, Так. так? Цяжка сказаць, тому што у нас вельмі падобны, у кожнай кангрэгацыі ёсць свой харызмат, правда, як дар Духа Святога, але амаль што ўсе сёстры займаюцца выхаваннем дзяцей і моладзі. І мы таксама, гэта наша галоўнае заданне, хрысціянскае выхаванне дзяцей і моладзі. Можа, той, што так адрознівае, гэта, канешне же, наша духоўнасць як рэгула, правда, наша духоўнае жыццё, якое заснавана на рэгуле святога Аўгустына, можа адрозніваць, але дзейнасць, думаю, што шмат мы не адрозніваемся ад іншых кангрэгацый, таму што вельмі падобна, гэта душпастарская дзейнасць, дапамога ў парафіі, як закрыстыянкі альбо арганісткі. Калі казаць канкрэтна пра наша зграмадзенне, магу так падзяліцца, чым нашы сёстры яшчэ займаюцца, акрамя катэхізацыі. Мы наведваем дзіцячыя дамы, гэта дзяцей-сірот, якія пазбаўлены бацькоў, але таксама дзяцей у сацыяльных цэнтрах. Гэта дзеці з асаблівасцямі развіцця, дзеці з атрыманымі ў развіцці, з такімі адкланеннямі ў развіцці, з псіхафізічнымі затрыманнямі ў развіцці, якія патрабуюць такой асаблівай увагі. Ёсць сестра, якая працуе на хуткай дапамозе фельчарам, і таксама стараемся заўсёды дапамагаць бедным, якія да нас прыходзяць, так, не адмаўляць ніколі. А калі ходзіце, напрыклад, у такія дамы да такіх дзетак, ці гэта толькі сёстры ходзяць, ці гэта адразу з групай моладзі, і калі прыходзіце, што вы робіце там, якім чынам можаце быць блізка з гэтымі дзеткамі? Значыць, здараецца так, што ходзяць толькі сёстры, але бывае так, што з сабой можам взяць валанцёраў, тых, хто захоча, альбо моладзь. Часцей за ўсё гэта старэйшая моладзь. Тады рыхтуемся з імі, і альбо гэта ў форме размовы і разважання Божага слова, чытання апавяданняў пра Езуса Хрыста, пра Бога. Гэта таксама розныя ігры з дзецьмі, гэта спевы, гэта розныя забавы, але таксама проста быццё з імі. Размова, увага, нават каб пазнаёміцца, зацікавіцца і быць з імі. Гэта прысвяціць ім час, гэта перадусім. І стараемся быць адкрытымі на іх пытанні, бо для них гэта таксама незвычайна тое, што прыходзіць сестра, яшчэ так дзіўна апранутая. Таму ўзнікае шмат пытанняў, а хто вы, што вы, чаму так апрануліся. І тады, канешне, стараемся выходзіць з імі і адказваць на іх пытанні, на іх патрэбы, на тое, чым сапраўды можам так дапамагчы ім таксама ў іх сітуацыі. Але перадусім гэта быць з імі, выслухаць іх і прысвяціць ім час і ўвагу. Які шлях трэба прайсці, каб стаць сестрой-двіжанкай? Кожная сестра мае фармацыю, гэта этапы фарміравання, это правда. Это першая, гэта, конечно, кандыдатура, калі асоба толькі звяртаецца да кангрэгацыі, да настаяцельніцы з просьбай прыняць у канкрэтную супольнасць. Пасля гэта пастулят, гэта час, каб пазнаёміцца бліжэй з сёстрамі. Далей навіцат, больш сціплы час, калі ўсё больш і больш пазнаецца жыццё супольнасці, рэгула, асаблівыя правілы манаскага жыцця і падрыхтоўка да першых шлюбаў. Гэта час юнірату, з першымі шлюбамі распачынаецца, які доўжыцца 5 гадоў. Калі сестра яшчэ больш уваходзіць у жыццё ўжо канкрэтна заданні, місіі, паклікання, і праходзячы гэты этап, ужо сестра, калі мае жаданне, мае такое прагненне, то можа злажыць вечныя шлюбы.
Дайшло до нас пытанне ў студыі у студыі пішет такое пытанне. Вельмі цікава, як служыць сястра ў такой свецкай прафесіі, як фельчар на хуткай дапамозе. Ну, звычайна. Калі калі ёсць такая выклік, напрыклад, хуткай дапамогі, то сестра ездзіць. Сестра Дамініка, прабачце, Так. калі ласка, але цяпер мы пра вас. Так, сестра Дамініка ў нас працуе, яна цяпер у Асіповічах. Звычайна апранута як сестра, конечно, у вэлюме, ў хабіце, мае таксама і форму на сабе фельчара, і калі мае выклік, правда, што там выклікаюць хуткую дапамогу, то проста выязджае на гэты выклік і дапамагае. Так як звычайны фельчар і звычайны Ці няма такой рэакцыі, о працаўнікі. боже, я умер. Ты хто? Ну, то трэба было б у сестры Дамінікі запытацца, можа, Не калісьці хапае на была. вас, сестра Дамініка, будзем чакаць вас у госці. Запросім у студыю, так. Такое пытанне, вось, калі мы размаўлялі пра дзяцей і пра такую магчымасць прыходзіць да іх, якія асацыі іх? Вось, напрыклад, калі я іду па вуліцы, найчасцей чую такое: о, мама, глядзі, какая ты цёця в белом, о, мама, это ангел якісьці ходзіць па зямлі. Ці ёсць якія-небудзь такія назвы, як дзеткі вас могуць называць, абзываць часцей, калі яны не ведаюць, хто гэта, так, і вось сабе пачынаюць прыдумляць, ці ёсць такія? Ну, здаралася, што так, што адна дзяўчынка сказала: о, Марыя. Я кажу: ну, не, сестра Яна. Так. Хаця мы маем першае імя як Марыя Яна, так першае наша імя. Але тады тлумачыла, так, што, нягледзячы на тое, што маем такі сіні, правда, колер валюму, што не з'яўляюся Дзевай Марыяй, правда, але з'яўляюся сястрой, манахіняй. Ну, і тады ўжо, конечно, тлумачу. Але заўсёды, нават калі здараюцца такія весёлыя, можна сказаць, сітуацыі, ёсць магчымасць тады, правда, паразмаўляць, расказаць. Людзі самі пытаюцца, і ёсць такое прагненне даведацца, хто мы, як і чаму, бо многія так думаюць, што сёстры або монахі не павінны сядзець толькі у манастыры, у кляштары, нікуды не выходзіць, маліцца і ўсё. І калі бачаць на вуліцы альбо такіх дамах, правда, альбо сацыяльных дамах, там, дзе ёсць розныя, правда, людзі і свецкія асобы, то, першая такая рэакцыя была такая дзіўная, што яна тут робіць. Але потым ужо, калі адзін раз, другі раз прыходзіш, то ўжо і людзі інакш ставяцца і адкрываюцца. Так. А ці, можа, маеце якія-небудзь такія цікавыя, незвычайныя традыцыі ў сваёй кангрэгацыі? Вось я памятаю, можа, гэта таямніца, раскажу, памятаю маё першае ўражанне, бо я калі працавала ў Бабруйску, мы часта сустракаліся з сёстрамі Засіповіч, і калі сястра просіць благаслаўлення на выездзе, то настаяцельніца робіць такі крыжык на лбу. Так? Вось гэта быў такі момант, які мяне вельмі ўразіў. Можа, яшчэ што-небудзь цікавае маеце ў сваёй скарбніцы? Ну так, для нас гэта звычайна, таму так, мы маем такое, што заўсёды просім благаслаўлення. Такіх, што так можа адрозніваць такі ад віжанак. Нечаканае пытанне, проста ведаеце чаму? Таму што большасць рэчаў у нас гэта ўжо так, ўсё нармальна, так? Ніхто нават не заўважае гэтага, штосьці такое ёсць, чаго няма. Для нас гэта як бы норма, і таму для нас гэта так не дзіўна, што мы так, бо нас так выхоўваюць, правда, што так трудно мне так цяпер так згадаць. Можа, для мяне штосьці гэта з'яўляецца такім нармальным, а для вас можа быць такім: о, у нас такога няма, магчыма. А ці ёсць якія-небудзь такія набажэнствы альбо такія традыцыі, звязаныя з асобай менавіта святой Ядвігі? Ну так, мы ушаноўваем асабліва святую Ядвігу 16 кастрычніка. Гэта наша такая асаблівая ўрачыстасць на гонар святой Ядвігі. Таксама кожную сераду у нас спецыяльная малітва да святой Ядвігі. Гэта такі асаблівы дзень малітвы за нашу супольнасць, і праз заступніцтва святой Ядвігі заўсёды просім, каб яна нам дапамагала. Вось. І асабліва можна так сказаць, што святая Ядвіга для нас, што я так адкрыла, гэта яна была апекунка тых, хто будуе касцёлы, і сёння з'яўляецца такой апекункай. І гэта вельмі актуальна, асабліва калі гляджу на нашу краіну, калі столькі шмат касцёлаў будуецца, і заўсёды прыходзіць у думку
на думку святая Ядвіга, бо яна дапамагала ў будаўніцтве касцёлаў і была адна з фундатараў, дзякуючы свайму мужу. Яна у нас стаіць такой вобраз святой Ядвігі, гэта з касцёлам у адной руцэ, а ў другой руцэ Марыя. І заўсёды уяўляю сабе, як святая Ядвіга, калі мы молімся, то яна дапамагае ўсім тым, хто будуе касцёлы. А вядома, што цяпер ёсць такая патрэба малітва за ўсіх, хто займаецца менавіта будаўніцтвам. Гэта, ведаеце, гэтыя страяны, яны так вельмі делікатна намекаюць на касцёл, які пабудаваны каля Слуцка. Толькі-толькі у гэтым годзе быў У старых дарогах, ну так. Гэта так вельмі тоненька, што харызмат працуе, касцёл будуецца. Ну так, але не толькі так у старых дарогах, ну то, што в Слуцку ўжо ёсць касцёл, так і шмат касцёлаў будуецца, так, дзякуй Богу. Сястра, калі вось так асабіста, чаму вось з некалькі соцень кангрэгацый, якія існуюць у Беларусі, менавіта так сэрца пацягнулася менавіта да гэтай кангрэгацыі святой Ядвігі? Ну, бо так распазнала на малітве, калі распазнавала сваё пакліканне, малілася і пыталася ў Пана Бога: Божа, дзе хочаш мяне бачыць? В якой кангрэгацыю? Бо ўжо ў сэрцы адчула прагненне прысвяціць сваё жыццё Пану Богу, але не ведала дзе. І прывяла мяне ў гэту кангрэгацыю менавіта Марыя. А здарылася гэта так неверагодна, але дзякуючы таксама малітве. Бо ніколі так, калі была дзяўчына, не захапілася чамусьці сёстрамі-ядвіжанкамі. Бо так звычайна бывае, што не заважаеш тое, што побач, але глядзіш там, дзе штосьці далёка, так? Тое, што маем, так не заўважаем, а тое, чаго не маем, таго шукаем. І трошкі так было ў маім жыцці, калі шукала кангрэгацыю. І вось так, молячыся, прысвяціла сваё жыццё у тым часе Марыі, згодна з вучэннем Людвіга дэ Монфора, і разважала аднойчы трактат святога Людвіга дэ Монфора. І прачытала там такі сказ, што сапраўдныя шанавальнікі Марыі ўступаюць у марыйныя рухі, супольнасці, законы. Ну і ўсё, сэрца мне забілася моцна. Думаю, добра, ўсё, ведаю, трэба ўступіць у менавіта такі марыйны закон. Ну і пачала, конечно, шукаць, думаць, у якім, бо шмат, амаль што кожная жаночая супольнасць — гэта марыйная супольнасць. Ну і малюсь, кажу: Божа, ну то падскажы, якая гэта супольнасць? Ну і чую такі сэрцы адказ: ну, сёстры-ядвіжанкі. Думаю, ну не, ну какая-то марыйнасць. Там святая Ядвіга, якую ніколі не ведала, ніколі нічога не чула, не чытала. Ну і так далей малюся. Але паглядзі на вэлюм. Ну што вэлюм? Ну сіні вэлюм. Ну праўда, марыйны. Але так, ну але гэта моя супольнасць, моя кангрэгацыя. Так і бы Марыя праводзіла. І зноў далей малюсь, і все ж таки эта думка мяне не пакідае, сёстры святой Ядвігі, і я думаю, ну не. І ў канцы малітвы так сказала: добра, Марыя, калі гэта твоя воля, і калі ты хочаш, каб я была менавіта ў гэтай супольнасці, то прашу, каб на медаліку, якія носяць сёстры, бо ніколі не звяртала ўвагі на гэты медалік, каб ты была там, каб быў там твой вобраз, менавіта беззаганнае зачассе. Не ведала, што там на той час. І все, скончыла малітву. На наступны дзень, калі пайшла ў касцёл, сустрэла сестру. Уже такая з хваляваннем. Так кажу: сестра, калі ласка, можна паглядзець ваш медалік? Ну да, конечно, так паказвае медалік. На адным боку гляджу, ну, жанчына, думаю, ну хіба гэта святая Ядвіга? Так адварочваю другі бок медаліка, і там сапраўды Марыя, беззаганнае зачассе. Гэта быў для мяне такі знешні знак, такое пацверджанне. Папрасіла пра гэты знак, не ведала тады. Ну і пасля ўжо, калі ўступіла ў гэту кангрэгацыю, адчула ў сэрцы такі вялікі супакой і радасць, што гэта менавіта тое, што гэта менавіта Марыя мяне прывяла. І калі ўжо больш пазнавала дух, харызмат супольнасці, то адкрыла, што і святая Ядвіга таксама была вельмі адданая Марыі. І наш заснавальнік, ён вельмі быў вялікім шанавальнікам Найсвяцейшай Панны Марыі. І для мяне гэта было такім
вялікім такім суцяшэннем і радасцю, але таксама адкрыла вялікае багацце харызмату гэтай кангрэгацыі манаскай супольнасці. Бо сапраўды, так як напісана ў нашай рэгуле святога Аўгустына, што сёстры наймілейшыя, перадусім вы пакліканыя да таго, каб любіць Бога і бліжніх. Гэта самае галоўнае. Каб усё вынікала з любові да Бога, тады будзе любоў да бліжніх. І зноў жа працягваў отец Роберт Спіска думку святого Аўгустына: калі мы будзем любіць, то наше асяроддзе будзе змяняцца. Будзем змяняцца мы, наше асяроддзе, грамадства і наш свет. Прыгожа. Ведаеце, я такі магу падзяліцца, што сапраўды так ёсць, бо, напрыклад, мне таксама выхоўвалі сёстры дамініканкі з самага дзяцінства, і калі прыйшоў момант выбіраць, то таксама з усяго спісу апошнія былі дамініканкі, не паверыце, да сваіх ідзецца паслей. Апошнімі да сваіх ідзецца. Сястра, калі вось, напрыклад, кажам, можа яшчэ крыху, бо пачалі размаўляць менавіта пра убранне, так, сіні вэлён сімвалізуе Марыю, так, беззаганную. Беззаганнае зачацце, так. Беззаганнае зачацце, так. Хабіт, ці ёсць якісь там дадаткі да хабіта? Дадатакаў няма, маем толькі медалік. Медалік. Так. Там, дзе выява святой Ядвігі, якая трошкі так адсоўвае на бок карону, бо яна была княгіняй багатая, але праз гэта яна паказвае, што багацце гэтага свету не было настолькі для ней важнае, бо яна умела падзяліцца, і праз гэта дзяленне яна так памнажала сваё багацце і была вельмі багатая духоўна. І тут яна апранутая ў цыстэрскі хабіт, бо скончыла сваё жыццё пасля ў кляштары, хаця ніколі не склала манаскіх абяцанняў, але жыла, як можна сказаць, як монахіня. Калі ўжо пахавала і мужа, і дзяцей, то скончыла жыццё ў кляштары. І Марыя, беззаганнае зачацце, бо наша таксама урачыстасць галоўная гэта 8 снежня, урачыстасць беззаганнага зачацця Марыі. Што можна пра чаму наш заснавальнік так выбраў менавіта такое ўбранне сясцёр? Можна трошки так прыгучыць так жартабліва, але ён заўсёды казаў: сёстры, мейце галаву ў небе, але хадзіце нагамі па зямлі, да? Таму чорны хабіт. Практычны мужчына. Што, але мейце галаву ў небе, што у нас такі колер сіні. Каб думкі нашы былі скіраваны на Бога, але ўсё ж такі хадзілі цвёрда па зямлі. І заўсёды падкрэсліваю, каб наше служэнне павінна выплываць з малітвы. Мы не можам быць толькі тыя, якія харытатыўна дапамагаюць, бо шмат харытатыўных арганізацый, якія дапамагаюць і дзецям-сіротам, і занядбаным, і затрыманым развіцці, і хворым, і патрабуючым. Такіх харытатыўных шмат арганізацый, але мы павінны быць не харытатыўнымі, толькі, правда, што мы штосьці робім так дабрачынная арганізацыя, але мы перадусім служым Богу і людзям праз сваё жыццё прысвечанае Пану Богу, праз шлюбы, праз малітву, бо заўсёды ёсць малітва за тых патрабуючых, да якіх мы ідзем. І гэта служэнне павінна вынікаць менавіта з цеснай сувязі з Богам. Калі будзеце мець у сэрцы Бога, калі будзеце думкі свае накіроўваць да Пана Бога, то ваша дзейнасць будзе напоўненая духам Хрыста, духам любові і міласэрнасці. І таму ён выбраў таксама, дарэчы, такі дэвіз нашай кангрэгацыі: шчаслівыя міласэрныя. Так, бо яны міласэрнасць пазнаюць, што будзьце міласэрнымі, тады і свет пераменіцца. Тады і гэтыя хваробы нявер'я, хваробы духоўнай дэмаралізацыі, дэхрысціянізацыі, то яны будуць вылечаны менавіта такім лекам, як міласэрнасць і любоў. А ці штосьці змяняецца в убранні пасля вечных шлюбаў? Не, пасля вечных шлюбаў толькі... пасля першых толькі дадаецца персёнак, так, а пасля вечных ужо не, так. Так. Сестра, вось так, наконец, топ-5 рысаў сястры і движанкі. Вось па чым можна пазнаць яе движанку? 5 рысаў. Акрамя хабіту. Ну, хабіт гэта вельмі проста. Ну, вось, я і думала, хабіт, вэлон, медалік, ужо 3. Акрамя хабіту і знешняга выгляду, але больш па духоўнасці, так? Радасць, бо наш заснавальнік заўсёды казаў: будзьце радаснымі, міласэрнасць, любоў, усмешка,
моладзь, дзеці хворыя. Так, бо гэта таксама ўжо пасля, можна сказаць, такі дадатак да нашага харызмату, бо першапачатковы харызмат гэта хрысціянскае выхаванне дзяцей і моладзі, але такая, адказваючы на выклікі часу, гэта патрэба апекі над хворымі, патрэба апекі над хворымі, асабліва дзецьмі, бо, ну, на жаль, ёсць хворыя дзеці, якіх пакідаюць бацькі па прычыне іх хваробы, таму сёстры апякуюцца таксама такімі дзецьмі і дарослымі, бо вырастаюць, правда. Ну і марыйнасць. Я думаю, што гэта таксама наша такая рыса, бо хаця, вы казалі, каб не згадваць пра Вэлему, але ўсё ж такі ён прыцягвае тым, што сіні колер, і адразу так першае, што прыходзіць на думку, гэта Марыя, правда, што вот такі колер марыйны. Сястра, вельмі так захапіў гэты момант, калі вы сказалі вось пра заснавальніка, які сказаў менавіта галаву трымаць у небе. Як, можа, параіце нам што-небудзь такія сумныя хвіліны, калі перажываем такія складаныя моманты ў грамадстве альбо менавіта ў нашых сем'ях, як эту галаву заставіць у небе? Малітва. Перадусім малітва. Як сувязь з Богам, дыялог з тым, хто даў нам жыццё, з тым, хто дае нам пакліканне. Бо трымаць галаву ў небе, гэта, канешне, вобразна. Гэта трымаць свае думкі у еднасці з Богам. Гэта мець час для Бога. Гэта не паддацца завіраванню працы, абавязкаў. Бо калі наш заснавальнік, зноў жа вярнуся да яго слоў, казаў пра тое, каб мы трымаліся і трымалі галаву ў небе, гэта каб мелі вельмі цесную сувязь з Богам на малітве. Это можа быць асабліва асабістая малітва сестёр, як адарацыя. Это можа быць разважанне слова Божага, ружанец. І я думаю, што вельмі важна ў сучасным свеце, і стараемся таксама вучыць так моладзь, каб на першае месца паставіць Пана Бога. Тады ўсё будзе на сваім месцы. Гэта казаў таксама і святы Аўгустын. Што думаю, што сёння многія настолькі адышлі ад Пана Бога, такая ёсць праўда, што кажуць, няма часу. Першае, не маю часу. Другое, я баюся, бо каранавірус, бо яшчэ што-небудзь, але дома таксама можна маліцца. І гэта такая наша хвароба. Хвароба то, што мы хацім даць сабе рады без Бога, але гэта неправда. Не зможам. Можна з ума сысці, правда, без Пана Бога, без малітвы. І, на жаль, то, што мы бачым сёння ў сучасным свеце, сутыкаемся з праблемамі, думаю, што многія сутыкаюцца з тымі самымі праблемамі, што і мы. Дзеці, моладзь кажуць, мы не маем часу, бо маем шмат кружкоў. Адно, другое, трэцяе, прабачце, на катэхезу не прыйду. Прабачце, ў касцёл не прыйду, на Еўхарыстыю не прыйду. Ну, тады, што можам сказаць? Тады, калі яны прыйдуць у неба, на неба, да Пана Бога, ну, то Пан Бог можа сказаць, прабач, я цябе не ведаю. Так. І таму думаю, што такой парадай будзе гэта, не гледзячы на цяжкасці, не гледзячы на тое, што можа і цяжка бывае маліцца, можа, недзе і страх, але ў малітве аддаваць усё, аддаваць свой страх, аддаваць непакой, бо без Бога мы нічога не зможам, бо без Бога загінем, бо ён той, хто дае і жыццё, бо ён той, хто дае ўсё для таго, каб мы былі шчаслівыя. І жадаю, канешне, каб кожны з нас, я таксама, не згубілі галаву ў гэтым свеце, не акунуліся з галавой у свае справы, абавязкі, праблемы, цяжкасці, хваробы, каб не канцэнтраваліся толькі на тым, што зямное, але паднялі свой позірк на крыж, на Езуса, на Марыю, на неба, паглядзелі, усміхнуліся да Пана Бога, сказалі, Езу, давяраю табе і наперад. З Божай дапамогай магчыма ўсё перамагчы. Асабліва, думаю, што ў нашыя часы, але не толькі ў нашы, але кожны дзень, і гэта вельмі, вельмі важна, каб трываць у Богу, у Божай любові,
і даверыцца яму, бо ён адчувае, і без яго волі нічога не адбываецца ў нашым свеце. Сястра, шчыра дзякую за вельмі цікавую размову і за час, за магчымасць прыехаць, такую аператыўнасць. Будзем, шаноўныя радыёслухачы, трываць галавой у небе. Гэта вельмі вартасная парада. Будзем давяраць Богу сваё жыццё. І я думаю, што, як сястра сказала, што з ім усё ў нас атрымаецца. Дзякуй за ўвагу. Пахвалены Jesús Христос. Навекі вечная. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства